Працягваем выпуск. Падчас правядзення міжнароднага фестывалю этнакультурных традыцый «Кліч Палесся» у аграгарадку Ляскавіча адбуўся конкурс «Палеская прыгажуня». За званне самой прыгожай дзяўчыны змагаліся 11 выдатных беларусак з Петрыкаўскага, Столінскага, Пінскага і Лунінецкага районаў. У фінале конкурсу удзельніцы праявілі максімум грацыі, пяшчоты і элегантнасці. Журы ацэньвала іх майстэрства дэфіле, творчыя здольнасці і ўменне праявіць сябе. Конкурс «Палеская прыгажуня» у нашым рэгіёне праводзіцца з 2014 года. Пастаянныя яго арганізатары – Цэнтр моды і прыгажосці «Крыштальная німфа» пры падтрымцы галоўнага ўправлення ідэалагічнай работы, культуры і справах моладзі гомельскага аблвыканкама. Сёлета пераможныя тытулы заваявалі прадстаўніцы Петрыкава. Першая віцэ-міс названа Маргарыта Валодзькіна, другой – Александра Папок. Шчаслівай уладальніцай запаветнай кароны і ганаровага звання «Палеская прыгажуня» 2018 стала Юлія Герасіменка. Арганізатары конкурсу ўручылі пераможцы каштоўны прыз ад кампаніі «Крышталь», не засталіся без падарункаў і іншыя ўдзельніцы.